Коррупцыйная олигархия у Беларуси. За апошнія паўгода наш тэлеканал правёў 10 антыкарупцыйных расследаванняў. Мы выкрывалі шматмільённыя схемы распілаў у сістэме энергетыкі і медыцыны, размарноўванне бюджэтных фондаў, выдзеленых на інавацыйныя распрацоўкі і мадэрнізацыю прадпрыемстваў. Мы паказалі бясплатную раздачу найлепшых сталічных зямель пад фейкавыя інвестпраекты і маштабную кантрабанду турэцкай вопраткі ў Беларусь пад прыкрыццём уладаў. Многія каментатары, аднак, на гэта заўважаюць. Маўляў, карупцыя ёсць у любой краіне, але ў нас, прынамсі, з гэтым змагаюцца, а не так, як ва ўкраіне. А як выглядае агульная карціна насамрэч? Наколькі глыбока ўелася карупцыя ў дзяржаўны апарат Беларусі? І наколькі істотна гэта закранае эканоміку і кожнага з нас, з грамадзян? Вы глядзіце перадачу «Давайце разбірацца». З вами Станіслав Вашкевіч і сёння ў нашым выданні. Виноватые и стрелочники. Это уже коррупция, которая видна сразу невооруженным глазом. Кого обминаюць антикоррупцыйныя чисткі ўладаў? Диктатура ці коррупцыйная олигархия? Сейчас коррупция системы, она идет от человека к человеку и все выше, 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 выше. Я даже не знаю, до какой высоты. Які маштаб коррупцыйных схемаў у Беларусі і як ён уплывае на эканоміку ды кожнага з нас? Некаторыя фігуранты спрабавалі аспрэчыць нашыя высновы ў медыйным полі ці ў судзе. Улады ж на адныя нашыя расследаванні рэагавалі санкцыямі супраць парушальнікаў, але на іншыя, наадварот, рэпрэсіямі супраць самых журналістаў, якія выкрылі злачынства. Гэтыя рэакцыі вельмі паказальныя, бо прыліваюць дадатковае святло на тое, як працуюць канкрэтныя схемы і на тое, хто ў іх зацікаўлены. Давайце ж разбярэм іх па парадку. Мадэрнізацыю дрэваапрацоўкі мы вывучалі на прыкладзе бабруйскага фандаку. Прадпрыемства працягвае працаваць з чыстай стратай, перадусім з-за цяжару крэдытаў, узятых раней на мадэрнізацыю. Наше расследаванне паказала, што калі б не схемы з прыкметамі карупцыі, крэдытны цяжар на прадпрыемства мог бы быць амаль удвая меншы. У прыватнасці мы вывучылі тэндэр па закупцы катла для ацяплення новага фанернага цэху. Апытаныя намі адмыслоўцы ўбачылі ў таргах яўныя прыкметы падтасоўкі. Ён быў зроблены так, каб пад яго мог прайсці толькі адзін вытворца. У выніку кацёл закупілі за $1 300 000. Сам завод-вытворца, гомельская кампанія «Камконт», прадае яго ўсяго за $1 000 000. А адсеяныя канкурэнты прапаноўвалі альтэрнатыўныя варыянты за 780 000, то бок амаль у 2 разы танней. Одной из самых распространенных схем проведения госзакупок, подстроенных в Беларуси, является постройка под заранее определенного поставщика спецификаций. Только один нужный победитель мог бы прийти и, собственно говоря, победить по завышенной цене и, исходя из завышенной цены, соответственно, предположительно заплатить какую-то взятку ответственному должностному лицу, которое организовало такую закупку. Фандак закупаў кацёл на крэдыт банку развіцця, які да таго ж з'яўляецца распарадчыкам акцыяў заводу. Менавіта банк меў сачыць за эфектыўным выкарыстаннем дзяржаўных сродкаў. Як выявіла нашае расследаванне, інфармацыя аб падазроным тэндэры і паўмільённай пераплаце за кацёл паступала наўпрост кіраўніцтву банку развіцця. У прыватнасці Тацяне Сасноўскай, тагачаснай намесніцы Сергея Румаса. Замест таго, каб прыняць меры, яна спусціла скаргу на фандак назад на сам фандак. Пацягнуўшы за нітачку паставак энергетычнага абсталявання на Беллесбумпрам, мы выйшлі на цэлы клубок новых схемаў з прыкметамі карупцыі ў рамках ужо ўсёй сістэмы энергетыкі. І на гэтым фоне ўжо распіл у дрэваапрацоўцы перастаў здавацца нам настолькі ўражвальным. У адрозненне ад Беллеспаперпраму, дзе тэндэры падтасоўваюцца ў кожным індывідуальным выпадку асобна, Белэнерга паставіла кумаўство на поток. Шэраг прыватных фірмаў афіцыйна ўведзеныя ў склад дзяржаўнага вытворчага аб'яднання Белэнерга. І ў якасці канцэрнаўскіх арганізацый яны атрымалі эксклюзіўны доступ да падрадаў па будаўніцтве, рамонце і абслугоўванні энергетычнай інфраструктуры. Вывучыўшы дзясяткі тэндэраў у энергетыцы, мы выявілі, што завышэнне іх коштаў у параўнанні з рынкамі складаюць не 25-40%, як у Беллеспаперпраме, а ў разы.
Свае звышпрыбыткі гэтыя прыватныя манапалісты потым выводзяць з канцэрну, закупаючы, напрыклад, фіктыўныя паслугі ў іншых сваіх кампаніяў. Пасля шэрагу нашых публікацыяў на гэтую тэму энергетыку скаланула маштабная антыкарупцыйная чыстка. Але, як выявіла нашае расследаванне, выканаўцы памяняліся, але апісаныя намі схемы засталіся нязменнымі. Звышпрыбыткі чальцоў Белэнерга закладаюцца ў кошт цяпла да электрычнасці для насельніцтва. У медыцыне, дзе фігурантамі справы аб карупцыі апынулася больш за 100 чалавек, мы выявілі аналагічную сітуацыю, як і ў энергетыцы. За кратамі апынуліся дробныя і сярэднія фігуры, але галоўныя кіраўнікі і куратары ўсёй карупцыйнай сістэмы засталіся недатыкальнымі. Адно толькі адышлі ў цень. Причем даже когда одну компанию, к примеру, там КГБ накрыла всех чиновников связанных, взяла за взятки, за руки, да, тут же на их месте появились там 3 новые. Сейчас коррупция системы, она идет от человека к человеку и все выше, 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 выше. Я даже не знаю, до какой высоты. Даже страшно подумать, до какой там высоты. И почему на Лосицком обрубает все дальнейшее расследование. Куратары сістэмы прызначылі новых выканаўцаў, і схемы з прыкметамі карупцыі працягваюць дзейнічаць цяпер гэтак жа, як і да справы дактароў. Напрыклад, эндапратэзы для платных аперацыяў беларусам працягваюць пастаўляцца паводле коштаў, якія ў разы перавышаюць нават расійскія. Што праўда, цяпер іх закупаюць праз тэндэр, але гэта апынулася толькі фармальнасцю. Тэндэрная камісія пад рознымі нагодамі скасоўвае конкурсную працэдуру і зноў пераходзіць да звышдарагіх закупаў з адной крыніцы. Прычым, напрыклад, пратэзы фірмы Johnson & Johnson, якая мае прадстаўніцтва ў Беларусі, закупаюцца не наўпрост у прадстаўніцтва, а ў 2 індывідуальных прадпрымальніцаў. А былы памочнік вайсковага пракурора, а цяпер пенсіянер Васіль Бельмаш, правёўшы ўласнае расследаванне, атрымаў дакументы, якія сведчаць пра тое, што ў дзяржаўнай 6-й бальніцы яму ўвогуле паставілі контрафактны выраб. Судьи и прокуроры сказали о том, что эндопротезы ввезены с Российской Федерации и является все законным, я обратился в Федеральную таможенную службу Российской Федерации. И Российская Федеральная таможенная служба ответила: эндопротезы швейцарского производства компании Smith Nephew в Российскую Федерацию не ввозились. Министерство здравоохранения Российской Федерации отвечает мне: уважаемый Василий Степанович, имплантированные вам эндопротезы среди зарегистрированных в Российской Федерации не значатся. Срок действия регистрационного удостоверения закончился в 2015 году. А вам его коли поставили? В 2017 году. И, значит, как это? В России не действует, в России не зарегистрированы, с России на территории Беларуси не ввозились. Значит, или подпольная мастерская в Малиновке или в Шабанах, в гараже где-нибудь делают, или ввезли какой-нибудь контрабандным путем. Так это же контрабанда. Эндопротез апынуўся з дэфектам і прычыняе пенсіянеру моцныя болі. Я спрашиваю, скажите, как безопасно эксплуатировать эндопротез? Какую нагрузку на ногу мне, чтобы не причинить вреда своему здоровью? А судьи и прокуроры отвечают: это коммерческая тайна, вам знать нельзя. Я оплатил $2700 за эндопротез. А как пользоваться эндопротезом, мне запрещено знать. Я вынужден обратиться к врачам в город Вильнюс. Провели обследование, установили воспаление мягких тканей с возможным последующим переходом в развитие остеомиелита. Это загнивание костей. То есть это ампутация, если ничего не делать. Спадар Бельмаш запатрабаваў ад 6-го шпіталя гарантыя дакументы на пастаўлены яму ў сцягно эндапратэз і інструкцыю па яго выкарыстанні. Але яму там адмовілі. Ён звярнуўся ў суд, той таксама яму адмовіў, бо, маўляў, Бельмаш плаціў за аперацыю, а не за пратэз. Таму, паводле суду, эндапратэз, які пенсіянеры ўжывілі ў 6-й бальніцы, фармальна з'яўляецца ўласнасцю дзяржавы, і прад'яўляць да яго прэтэнзіі грамадзянін не можа, нават калі ён знаходзіцца ў ягоным целе. Юрыст таварыства аховы спажыўцоў, азнаёміўшыся з адпаведнымі дакументамі, так і не ўбачыў падставаў для такога рашэння суду. Из предмета договора и перечня тех услуг либо работ, которые выполнялись потребителю, в нем усматривается, что потребитель лишь приобрел определенные товары. Соответственно, можно говорить о том, что между потребителем и медицинским учреждением заключен договор купли-продажи. Медицинское учреждение нарушило основное право потребителя на информацию о товарах, которая предусмотрена статьей 5 Закона Республики Беларусь о защите прав потребителей.
Гаспадар Бельмеш звярнуўся ў следчы камітэт з паведамленнем аб злачынстве, учыненым супраць яго. Если они сообщили информацию о товаре одну, однако она не подтверждается имеющимися доказательствами, соответственно, данная информация является недостоверной, это обман потребителя, это уголовно наказуемое деяние. Следчы камітэт, аднак, прымаць доказы таксама адмовіўся, а замест гэтага, наадварот, распачаў праверку аб завядзенні крымінальнай справы супраць самога Бельмеча за паклёп. А зараз яго ўжо судзяць за абразу суду. Галоўны рэдактар выдання «Штодзённік» Сергей Сацук сцвярджае, што тыя, хто быў прызначаны змагацца з карупцыяй у медыцыне, самі ж і зарабляюць на гэтых схемах. Я даже знаю имя человека, там, не хочу его называть пока. Он в свое время был главным в стране и генеральным прокурором по коррупции, потом в Следственном комитете по коррупции был, потом сейчас другое ведомство возглавляет, с большими погонами, большими звездами, да, и все знают его. То есть вот даже сотрудники правоохранительных органов, мы в курсе, вот мы знаем, к нему не могут подобраться. Паводле спадара Сацука, схемы з прыкметамі карупцыі працягваюць дзейнічаць і па сённяшні дзень не толькі ў справе платных аперацыяў з эндапратэзамі, але і ў закупах медыцынскай тэхнікі. І так, як бачым, пераплаты на дзясяткі мільёнаў долараў працягваюцца не толькі ў мадэрнізацыі энергетыцы, але і ў медыцыне. Што ж да меркаванага ўдзелу ў злачынным бізнесе сілавых органаў, пра якія кажа спадар Сацук, то мы знайшлі гэтаму пацверджанне ў нашым іншым расследаванні аб кантрабандзе. На падставе здабытых намі дакументаў мы паказалі верагодную датычнасць да кантрабанды санкцыйнай прадукцыі ў Расію групы кампаніі «Брэмена», якая належыць бізнэсоўцам, што ўваходзіць у атачэнне Віктара Лукашэнкі. Прычым прыбыткі яны пераводзяць на кіпрыёцкія афшоры. Рассельгаснагляд, падобна, таксама ў тэме. У Расіі ёсць людзі, якія зарабляюць вялікія грошы на гэтым гандлі. Больш за тое, наше расследаванне паказала, што маштабныя кантрабандныя каналы праз Беларусь тычацца не толькі экспарту санкцыйнай прадукцыі ў Расію, але і іншых тавараў, якія вырабляюцца ў Беларусі. Гэтак буйны лагістычны аператар кампанія Global Custom імпартуе ў Беларусь турэцкую вопратку. Але пры ўвозе ў Беларусь выдае яе за тканіну для фіранак і такім чынам пазбягае выплат імпартнага мыта. Фактычнымі пацярпелымі ў гэтай справе з'яўляюцца прадпрыемствы беларускага Беллегпраму, якія цярпяць страты ад коштавай канкурэнцыі з боку кантрабанды. А таксама тысячы беларускіх індывідуальных прадпрымальнікаў, якія могуць закупаць толькі сертыфікаваную прадукцыю і разараюцца ад коштавай канкурэнцыі з боку кантрабандыстаў, пакрываных айчыннымі праваахоўнікамі. Але калі мы ўжо думалі, што дасягнулі вершаліны піраміды ў падазроных схемах, нашае расследаванне аб выдзяленні зямельных участкаў пад забудову вывела нас на асобаў, набліжаных да яшчэ больш высокапастаўленых урадоўцаў. Як выявілася, пераважная бальшыня забудоўнікаў сталіцы ўжо не дзяржаўныя. Гэта прыватнікі. Перадусім Дана Груп, якая належыць сербскім братам Карычам. С данной организацией мы периодически сталкиваемся в судебном порядке. К нам обращаются, ежегодно к нам обращаются потребители, которые приобретают их недвижимое имущество. Данное имущество не соответствует строительным нормам и требованиям. Як жа здолеў Дана Холдинг пры такім стаўленні да кліента ператварыцца ў найбуйнейшага забудоўніка краіны? Здарылася гэта паводле загаду Александра Лукашэнкі. Адмысловым указам ён проста аддаў гэтай кампаніі пераважную большасць зямель, якія заставаліся вольнымі пад забудову ў сталіцы. Прычым аддаў сотні гектараў бясплатна, хаця айчынныя забудоўнікі плацяць у бюджэт мільёны долараў за кожны гектар. Беспрэцэдэнтная ільгота тлумачылася тым, што кампанія, маўляў, ажыццяўляе унікальны інвестпраект жыллёва-камерцыйнага кварталу ў стылі Нью-Йорка ці Дубая са шклянымі хмарачосамі ў форме спіралі і прасторнымі зялёнымі плошчамі для адпачынку. Вынік, аднак, мае з праектам мала агульнага. Напрыклад, замест планаванага 300-метровага гмаху на маяку Менска пабудавалі 25-павярховы жылы каркаснік. На месцы ж праектаваных зялёных кварталаў Дана Холдинг лепіць гэтыя коробкі в окно ў вакно, скардзяцца дольнікі. Предполагалось, что приблизительно на одну квартиру в доме будет по одному машиноместу, и рядом строящиеся дома, там получается 5 столбиков, там тоже непонятно, где у них будет парковка. У абарону гэтага інвестпраекту можна сказаць, што ў сталіцы не хапае жылля, а Дана Холдинг укладае ў яго свае сродкі і, нягледзячы на ўсе накладкі з якасцю, прадае яго паводле сярэдняй для беларускага рынку цаны.
Але, як выявіла нашае расследаванне, і тое, і другое апынулася няпраўдай. Грошы на будаўніцтва Дана Холдинг збірае з беларускіх дзяржаўных банкаў пад гэтак званыя жыллёвыя аблігацыі. Чарговая такая сделка была зарэгістраваная летась на 255 мільёнаў долараў. Рэшта фінансавання паступае ад дольнікаў, якія аплочваюць свае кватэры па перадаплаце. 30% жильцов, за их счет, как я понимаю, строился дом, то есть потому что они почти целиком внесли сумму сразу. Асноўныя прыбыткі асядаюць у кампаніі Zomex Investment, які выступае заказнікам будоўлі. Пасля аплаты паслугу праектанта, кампаніі Dana Astra і беларускіх генпадрадчыкаў, якія выконваюць усе будаўнічыя работы і налічваюць сабе за гэта стандартную рынкавую маржу, рэнтабельнасць Zomex Investment складае каля 70%. То бок пасля выплаты ўсіх выдаткаў гэта кіпрыёцкая афшорная кампанія накручвае сабе яшчэ 2,5 разы па столькі ж. Летась чысты прыбытак Zomex Investment склаў 100 мільёнаў долараў, з якіх яны не заплацілі аніякіх падаткаў. Бо Александр Лукашенко, апрача бясплатнай зямлі і безадсоткавых крэдытаў, даў ім і вызваленне ад усіх астатніх выплатаў у бюджэт. У нас получается, что все возмущаются, что очень жилье дорогое. $1000 квадратный метр, если по льготному, а если сейчас копище уже $2000 квадратный метр. Но а из чего эта цена составляет, если себестоимость квадратного метра $300? Откуда берется еще там 1000 или там $1500? Это вот именно эти взятки, которые идут на разрешение, что ты получаешь землю. На кіроўнай пазіцыі ў Dana Astra галоўной кампаніі холдынгу працуе Лілія Лукашенка, жонка старэйшага сына кіраўніка краіны Віктара. Іншыя забудоўнікі, як выявіў Белсат, у праграме «Мае права» адлічваюць па $50 з кожнага прададзенага метру жылля ў спартовы клуб прэзідэнта, якім кіруе сярэдні сын Александра Лукашэнкі Дмітрый. Рэгулярныя чысткі адбываюцца таксама ў галіне будаўніцтва. Але, як высветліла нашае расследаванне, на лаве падсудных часта апынаюцца стрэлачнікі, у тым ліку ў выніку фальсіфікацыю з боку следчых органаў. Гэтак супрацоўніца УКБ Ленінскага раёну Вольга Радзівіл была асуджаная на падставе некарэктнай экспертызы Дзяржкамітэту судовых экспертызаў з усімі прыкметамі свядомай фальсіфікацыі. Мы выявілі гэта, замовіўшы альтэрнатыўную незалежную экспертызу. Але аспрэчыць высновы камітэту дзяржэкспертыз стала немагчымым пасля рэформы 2013 году, і ён гэтым актыўна карыстаецца. Фальсіфікацыям ведомства Андрэя Шведа было прысвечаны яшчэ 2 нашыя праграмы. Агулам жа карціна, якая вымалёўваецца па выніках нашай працы ў гэтым сезоне, стала нечаканай нават для нас. Падсумаваныя тут расследаванні, якія ўключалі яшчэ і схемы па завышэнні коштаў закупу абсталявання для дзяржаўнага інавацыйнага кластэру палітэхнік, а таксама для еўрапейскіх гульняў, сведчаць пра тое, што ў Беларусі могуць раскрадацца ад 20 до 60% бюджэтных грошай, якія выдаткоўваюцца практычна ува ўсіх галінах дзяржаўных закупаў. Прычым у шэрагу выпадкаў кошты беларускіх дзяржзакупаў перавышаюць у разы нават расейскія. Дарэчы, тое, што ў Беларусі карупцыя меншая, чым у Расіі, можа таксама апынуцца міфам. Такое меркаванне палягае перадусім на індексе ўспрыняцця карупцыі міжнароднай арганізацыі Amnesty International. Але гэты індекс складаецца не з рэальнай карціны, а менавіта з успрыняцця карупцыі насельніцтвам. Між тым, у нас гэтае ўспрыняцце істотна заніжанае з-за структурных адметнасцяў беларускага хабарніцтва. Яно кепска бачнае знізу, але вельмі вялікая наверсе. На низовом уровне там за взятку $40 ты можешь получить 8 лет. Но то, что у нас, допустим, раздают земли там различным инвесторам за копейки, которые стоят миллионы, тем же там арабским шейхам там, или там каким-то из Югославии ребятам, это уже коррупция, которая видна сразу невооруженным глазом. Іншымі словамі, калі ў змаганні з нізавой карупцыяй у Беларусі вынікі даволі заўважныя, то верхавое хабарніцтва ў нас, завязанае на распіле дзяржаўных падрадаў, маштабнае і, што самае галоўнае, беспакаранае. Як паказалі нашыя расследаванні, беспакараныя і непарушныя ніякімі чысткамі падазроныя схемы пачынаюцца ад дзясяткаў тысяч долараў, калі дырэктар Светлагорскай ТЭЦ пераплочвае ў разы літоўскай фірме, дзе працаўладкаваны яго сын, і да сотняў мільёнаў долараў, калі Александр Лукашенко надае кіпрыёцкай афшорцы, дзе працуе яго нявестка, алігапольны статус на рынку жытла і дазваляе ёй накручваць у разы кошты кватэраў для беларусаў. Усе гэтыя прыбыткі вызваленыя ад падаткаў, прынамсі ад выплатаў у бюджэт. Мы не сцвярджаем, што канкрэтныя пералічаныя чыноўнікі бяруць за свае паслугі хабар, бо не маем доказу непасрэднай перадачы грошай. Высновы з пададзеных намі фактаў кожны можа рабіць уласныя. Самые богатые люди – чиновники, которые сидят на разрешительных
системах, распорядителей чужого. Больш аб'ектыўную карціну аб стане беларускай карупцыі ў параўнанні з суседзямі магла б даць група дзяржаў па барацьбе з карупцыяй, знаная пад ангельскім скаротам ГРЭКА. Гэтая міжнародная арганізацыя штогод робіць даклад аб стане карупцыі ў кожнай краіне-члене Арганізацыі бяспекі і супрацоўніцтва ў Еўропе. Беларускія ўлады, аднак, адзіныя на кантыненце, хто забараняе ГРЭКА публікаваць даклад аб карупцыі ў сваёй краіне. Гэта быў фінальны выпуск праграмы «Давайте разбирацца» ў гэтым сезоне. Мы вернемся да вас з новымі журналісцкімі расследаваннямі ў верасні і, магчыма, з дадатковым контентам, але гэта будзе залежаць ад вас. Знайдзіце гэтае відэо на Ютубе і напішыце ў каментарах, ці хочаце вы ў наступным сезоне убачыць цыкл перадач пра тое, што ў беларускай гаспадарцы працуе добра, а таксама пра тое, якія рэформы чынілі іншыя краіны, каб справіцца з тымі ж праблемамі, што ёсць у нас. Тым часам заставайцеся ў кантакце з намі праз сацыяльныя сеткі і да сустрэчы праз 3 месяцы ў новых выпусках перадачы «Давайте разбираться».